Паклон жытамлянцам, маладзенькім, старэнькім і маленькім. І мы вам кланяемся, цётачка. Дзякую. Ой, людцы добрыя, калядамі павеяла, запахла пірагамі, макаўнікамі, ламанцамі, кісялём і куццёю. Вы так. Так. Давайце зараз усе разам паклічам каляду на Гарадзеншчыну, у вёску Жытомлю, ды і на ўсю Беларусь. Давайце. Станавіцеся, даражэнькія, ў кола, паклічам каляду святочным калядным карагодам. Ой, калядачкі, вы прыйдзіце к нам, ой, люлі, вы прыйдзіце к нам, ой, прыйдзіце к нам, бо мы рады, ой, люлі, бо мы рады, на воўка надакучыла, ой, люлі, надакучыла, жываточыкі перамучыла, ой, люлі, перамучыла, ой, калядныя бліны ладныя, ой, люлі, бліны ладныя, ой, пшанічныя дзеўкі пышныя, ой, люлі, дзеўкі пышныя, ой, калядачкі, вы прыйдзіце к нам, ой, люлі, вы прыйдзіце к нам. Каляды паклікалі, каляды на дварэ. А зараз, родненькія, пойдзем хутчэй куццю постную спраўляць. Богу маліцца і адзін аднаго бласлаўляць на новае лета, на буйное жыта. Пойдзем. Татачка, матуля, першая зорка з'явілася на небе. Пара куццю спраўляць. Запрашаю ўсіх да стала. У імя Айца і Сына, Святога Духа. Амінь. Віншую ўсіх родных і кроўных надыходзячым Радждаством і Калядамі. Зычу свята адсвяткаваць, у здароўі і радасці другога года дачакаць. Дзякуем, гаспадарык, дзякуем. А цяпер, родненькія мае, сядайце і запросім да нашага стала сваіх дзядоў. Прыходзьце, дзяды, з намі куццю есці. Ляціце, збірайцеся, да нашага стала спяшайцеся, бо мы вас чакаем і добрым словам успамінаем. Ой, чакаем, дзядоў, ой, чакаем. Пачнем з кашы куцці. Паглядзімо, ці яна смачная. Давайце, бярыце. Гаспадарыку перадаць ложку кашы. Ой, ложку кашу перадайце. Ну і як? Ці смачная? Ой, смачна. А якая куцця смачная. Якая смачная Ой, куцця. хорошая куцця. А зараз давайце паспрабуем жытамлянскага квасніка. Ну. Там он, дачушка, О, падай трэба, дзецям. трэба падаць трэба ўсім. Але ж кваснічок, ай, не Які дарвацца. смачны. Мгм. Кісяляца папрабуем. Паспрабуем. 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 Дзед, потым, можа, дзеткі. Ну, А вушкі з грыбочкамі. Слухай, Ложкі подай, папрабуем. подай по вушку, подай. Ой, І рыбка смажаная. а дзе? А дзе яна? О, бабулька. І рыбка смажаная з жытамлянскай сажалкі. Ну. Аб'ядзенне. Ну ты паглядзі. Ой, А, конечно, аб'ядзенне. Ой, Сажалка корміць і поіць Жытомлю. Хорошая. смачная. Вінегрэт удаўся. Ой, паспрабуем вінегрэт. Вінегрэт, паспрабуйце вінегрэт. Ой, Паспрабуйце. Дзеці, а цяпер паглядзіце, бульба неабіраная, якая смачная, з волікам. Вось волік стаіць. Бярыце бульбачку, волік. Пакуль яны абяруць, Да, смачно. Ну, палажыце пакуль што. то я яшчэ Смачна, смачна. сабе налью узвару. Смачна, смачна. Ой, трэба запіць мне гэта ўсё. Это ўсё смакату. Трэба, трэба. А яшчэ і макаўнікоў з аўсяным кісялём паспрабуем. Дзеткі, спрабуйце. А я узвар з ламанцамі. Ой, але смачныя макаўнікі. Да. Бярыце, Смачна. ешце. А дзе той белы Добра, кісель, га? дзеткі. А вот это белый кисель мы уже паспрабавалі, а вот салодкі кисель. Ой, ага, там. Гэта тое, Што, дзеці, што я люблю. кому налить киселику? Седзячы за сталом на куццю, трэба ўсе стравы хваліць. А чаму так? А што такое? Бо у нашым хляве, як не будзем хваліць стравы, авечка авечку любіць не будзе, а свіння парасят прызнаваць не будзе. Ну чаго вы смяецеся? Чаго вы смеецеся? Які тут смех? Так казала моя мама, так казала моя баба з дзедам, так казалі іх дзяды. Ну так это хіба правда? Во что я вам хочу сказать. Вон они ж, бабуля. Ой, А ты, лялька моя, ты слухай, запоминай мудрость народную. Во что, во что. Что бабуля сказала, будешь потым, як подрастешь, будешь долго вспоминать, якая у тебя была баба разумная. Ну? А зараз давайце паварожым на сена. А я гэта, матулька? А вось як. Заплюшчанымі вачыма лезем пад скацерку і дастаем сяніну. Калі дастанецца доўгая сяніна, то будзе ў тым годзе валакністы лён, высокім вырасце жыта і пшаніца. А калі не, то не. Ой, які будзе высокі лён і жыта харошае. Бачыце, у ўсіх па-рознаму выйшла. Але як той казаў, будзь руплівы, і Божа дапамога цябе не абміне. Так. Вы паелі ці не? Паелі, Паелі. паелі. А, ну то добра. Вот я беру аполлоник, зараз зберу ваши ўсе ложкі і сенам перакручу іх. Цікава ведаць чаму? Чаму, навошта? Чаму? Ага, гэта каб жнеем летом сярэдзіна не балела на полі вое падчас жніва, каб нашыя каровы ў стадзе хадзілі і слухалі пастуха. А ідзі ж ты, бабуля, першы раз такое чую. Я яшчэ хачу за сталом пасядзець, пакуцяваць. Унучачка моя, ты маладая, ты можаш і пасядзець. То я тады не буду нічога звязваць, няхай у вас яшчэ куця працягваецца. А ўжо вот поўнач насоўваецца, а мне спаць хочацца, ну то я пойду. Посиди, бабулька, посиди, бабуля. Як вы так просіце мяне, ну то я пасяджу хоць, можа, за сталом пасплю, але я пасяджу. І што ты пачула? Пра што гавораць у хаце? Я пачула слова «ідзі». Во як добра, замуж у гэтым годзе пойдзеш. А ты што пачула? А я пачула слова «сядзі» аж два разы. І што, засмуцілася? Засмуцілася. Было б чаго, пасядзіш яшчэ годзік у таткі з матулькай, як у Бога за пазухай. Пасядзіш то пасядзіш, а ведаеш, як за Міколку замуж хочацца пайсці. Паспееш з козамі на торг. Пойдзем лепш, дзяўчаты, гаспадарам дзверы адчыняць. Пойдзем, пойдзем. Штосьці холадам павеяла, хіба дзеўкі варожаць? Пайду пагляджу. Паглядзі, паглядзі, паглядзі. Вот это интересно. Паглядзі, паглядзі. Пэўна, сені адкрылі. То заходзьце ўжо ў хату, не бойцеся і кажыце, чаго прыйшлі. Ой, Я сказала. адчынілі дзверы, холаду нанеслі нам. Ох вы якія. Добры вечар добрым людзям. Добры вечар, добры вечар. Мы прыйшлі да вас на пятуха паваражыць. Прыйдзецца нам у гэтым годзе замуж пайсці. Які гаспадар будзе? Ой, интересно. Добра, А у нас хіба есть петух? Есть. Есть? Ой, бабуля, дзе наш петух? Ну то там, дзе куры пад печаю, пэўна. Ай, які Петя красивый. Я под стол. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, дзяўчата, бярэце пшанічаньку па жменьцы і кожная сыпце насупраць. Насупраць сябе сыпце. Калі пятух будзе пшанічку кляваць, то і гаспадар добры будзе. А як разграбаць, то няма чаго і добра чакаць. Сыпце, дзяўчаткі, сыпце, сыпце. Ну што? Что там? Няхай просяцца. Проситесь, девки, кто замуж хочет. Ну. Может, каб господа был добрый. Мою кучку, мою. Мою кучку, вы сюда клюй. Ну, Петя, клюй, клюй. Ай, не, хіба. Ну. Ой, мама. Закляваў. А чыю закляваў? А чыю закляваў? А Даркі закляваў? Ой, ой, малайчынка. Ее другой, глянь, клюе. Добрий вечір всім вам! Щаслива родина! Добрый вечер всем вам, счастлива родина, породила дева подвечного сына. Хвалу Богу даймо, весело спяваймо, святый вечер на земле. Хвалу Богу даймо, весело спяваймо, святый вечер на земле. Не в пышных палатах Христос народился, а не в бедных ясельцах Христос уповился. Хвалу Богу даймо, весело спяваймо, святый вечер на земле. Хвалу Богу даймо, весело спяваймо, святый вечер на земле. С Рождеством Христовым мы вас поздравляем и разом с вами Христа прославляем. Хвалу Богу даймо, весело спяваймо, святый вечер на земле. Хвалу Богу даймо, весело спяваймо, святый вечер на земле. Добрый вечер, люди, хай вам радость будет. Все мы вас вітаем и счастья жадаем. Хвалу Богу даймо, весело спяваймо, святый вечер на земле. Хвалу Богу даймо, весело спяваймо, святый вечер на земле. Какая хорошая песня. Може, Ой. ще одну поспіваєте? А вам якую брендушку ці святую? Боже, бронь брендушку, тільки святую на свято. Було б сказано, буде зроблено. Тоді слухайте, песня «Небо і земля» радосно співають. Небо и земля радостно спявают. Ангелы свету дива обвешают. Христос родился. Хрыстос радзіўся, Богам явіўся, ангелы спяваюць, Бога вітаюць, паклон аддаюць, пастушкі іграюць. Дзіва, дзіва абвяшчаюць. Слова Айцова ўзяло сабе цела. У зямной цемры сонца засвяціла. Хрыстос радзіўся, Богам явіўся, ангелы спяваюць, Бога вітаюць, паклон аддаюць, пастушкі іграюць. Дзіва, дзіва абвяшчаюць. Гаспадар, гаспадынька, што мы бачым? Дзетачкі за сталом сядзяць. Ну, сядзяць, Паненкі панічок на развод. Ну і што табе, каляднічка, моя дорогая? У нас есть, дзякуй Богу, і дзяўчынкі, і хлопчык на развод. Ну а што? Дазвольце панічу каляду паспяваць, шчасця і долі пажадаць. Дазваляем. Ой, да малы ж ён яшчэ малы. Дык вырасце. Паставім на лаву, вы ўсе вялікі. Ну, Ой, ну та добра, дазваляем, дазваляем. дазваляем яму, што мы яму дазваляем? Ой, там на гары снягі маразы, ей, каляда, снягі маразы, ей, каляда, снягі маразы, а пад гарою быстра рэчанька, ей, каляда, быстра рэчанька, ей, каляда, быстра рэчанька, а па той рэчаньцы чалавечак плыве, ей, каляда, чалавечак плыве, ей, каляда, чалавечак плыве, а ў том чаўночку красны маладзец, ей, каляда, красны маладзец, ей, каляда, красны маладзец, стружа стрэланькі, усе з калінанькі, ей, каляда, усе з калінанькі, ей, каляда, усе з калінанькі, стружа малюе, на Дунай пускае, ей, каляда, на Дунай пускае. А зараз віншаванне панічу. Каб панічу так сталася, як у песні гадалася. Дзякуй. Гаспадынька, дык у цябе ж яшчэ чатыры ўнучачкі. Ну і добра. Дзяры пер'я. Делай подушки, бо скоро замуж будуць выходить. Ну, як трэба, то буду рабіць, што ж тут. Не знаю. Будем І драць буду усім рабіць, разам. усе І будем баба драць. памагаць будзе. Вось. Тады для тваіх унучак, каб здаровенькія раслі і шчасліва замуж пайшлі, песня. Рана, куры запелі, каляда, куры запелі. Ой, яшчэ раней Ганначка ўстала, каляда, Ганначка ўстала. Ганначка ўстала, косу часала, каляда. Дзеткі, гэта не жораў, гэта бусел. Буслік, што ля нашай хаты вядзецца. Мы якраз гэтага бусла з сабой прывялі. Ох ты! Добра клюнь, добра, добра клюнь. Какая хорошая пташка! А гаспадара? Вялікая, ласкавая. Не ўцяць, не ўзяць. Гаспадара таксама. Клюнь трохі. Клюнь, клюнь, добра. О, о, о. Ну, калі не ўцяць, не ўзяць, то шаноўным гаспадарам трэба нашаму буслу мяшэчак жабкаў даць, каб часам не схуднеў. Ой, жабкаў-то мы не маем. А вось мяшочак з крупамі, калі ласка. Слухайце, гаспадары, а за буслом неяк не гегла і каза з кустоў прыбегла. А ці патрэбна вам каза? А якая? Ой, конечно, патрэбна, гаспадар, патрэбна. Ой, нямка. Го-го-го, каза! Го-го, шэрая! А дзе ж ты была? Па полю бегала. А каго ты там бачыла? Ваўка шэрага. А ці баішся ты яго? Не, не баюся я ні ў полі ваўка, ні ў лесе стралка. А баюся я дзеда, у яго барада седа. Ты ў мяне, каза, глядзі, не вырабляйся, аб чым гавару табе слухайся. Устань, козонька, устань, матухна. Гаспадыня наша хароша, дасць табе торбу грошай, мерачку овса, а зверху кілбаса. А сала? Давай. Тры куски сала і таго мала. Чацвёрты пірог, каб казу сцярог. Ай, козачка, а што ж ты не ўстаеш, козачка? Мне плечыкі баляць. Давай табе палячу плечыкі. Палячу. Ой, козачка, ну як? Ну, Ой, не, добра. А чаму не ўстаеш? Табе яшчэ што? Мне галоўка баліць. Давай табе галоўку палячу. Галоўку табе, козачка. Раз галоўка баліць, то трэба гаспадарам гэтай хаты козачцы кубачак моцнага квасу наліць. Вот. А цыганцы ручку пазалаціць, што ля козачкі завіхалася. На, козачка, табе кваску на мятку. На, моя хорошая, давайте попью. О, ля козачкі завіхалася, ажывіць старалася козачку нашу. А чаму ж яна не ўстае, козачка гэта? А дзеду даць і на пугу грошай, каб каза не брыкалася і дзеда слухалася. І за калядкі для тваіх унукаў, бабуля, не забудь заплаціць. Ах, бог ты мой, бог. Гэта ж выцыганіць усе грошы. Ага. Выцыганіць усё на свеце. Але нясі, Козачка. Але ж нясі, трэба нясі, даваць. гаспадынька, Што нясі. ж ты зробіш? Ну, Козачка. Так, і дзеду, і цыганцы. О, Мала салка. О, як Кілбаска. І пірожок у мяшок. Мяшок коза падымаецца. Ой, хітрая наша каза, ой, хітрая. Козачка умная, але і заплацілі то мы добра. Добра, Добра. За добрую каляду шчодрым гаспадарам танчык прыбамбанчык ад калядоўшчыка. Дзякуем гэтаму дому, пойдзем к другому. нашай хаце, амаль уся вёска. Яблыку няма дзе ўпасць. Вядома. Ой, людцы добрыя, дык гэтыя ж святыя вечары, яны працягваліся аж 2 тыдні. Ад постнай куці і да вадзяной. Во! І ў гэтыя святыя вечары ані дзяўчаты, ані кабеты не пралі, не ткалі, а мужчыны нават цвіка ў сцяну не ўбівалі. Во вам! А чаму так? Интересно вам ведаць? Так. Так я скажу. Так мой дед казаў яшчэ, што гэта павэдле скаціны. І бабуля так казала, што гэта павэдле скаціны. А што павэдле скаціны? Дык гэта каб прыплод, ягнят, цялят, жарабят і свінчат выходзіў здаровенькі на гэты свет. А жанчынам маладым грубым, ну, гэта было, каб дзеткі здаровенькія нараджаліся. Вот такая прыкмета была. О, дзе нашыя дзяды ведалі. Слухайце, а затое на святыя вечары хлопцы і дзяўчаты ладзілі вечарыны, варажылі, танцавалі, гулялі і спявалі. Вось як. А старэйшыя людзі сядзелі, ды і на ўсё гэта дзіва глядзелі. Лес ішла каляда, ой, каляда, калядзіца, добрая маладзіца, па полю ішла, снегу натрасла, ой, каляда, калядзіца, добрая маладзіца, прыйшла ў сяло, стала весяло, ой, каляда, калядзіца, добрая маладзіца, сабрала гасцей з усіх абласцей, ой, каляда, калядзіца, добрая маладзіца, едзе паравоз, скора Новы год, ой, каляда, калядзіца, добрая маладзіца. Люблю танцы танцевать и ходить на спевки. Музыкантики, заиграйте от души припевки. Сёння куця і заўтра куця, прыйдзе, прыйдзе, галубок, пагаворым хаця, прыйдзе, прыйдзе, галубок, пагаворым хаця. І сёння куця, і заўтра куця, прыйдзе, прыйдзе, голубок, поворожу хаця, прыйдзе, прыйдзе, голубок. Музыканцікі, зайграйце, тупнуць захацелася. Але хто грае, той грошы зарабляе, а хто танцуе, той на чорта працуе. Так мы ж згадзіліся. А дабаўка? Будзе дабаўка. Полька букет. Падзяка на месцы. Танец лысы. Падзяка на месцы. О, малайцы, дзяўчаты. Спать хочется, зевается, никто не допадается. Загадался, милый мой, и повел меня домой. Загадался, милый мой, и повел меня домой. Песня вся, песня кончилась, а у нас голосу не стало, наша песня перестала. А у нас голосу не стало, наша песня перестала. Дзякуем гаспадарам за святы вечар і добрую вечарыну. І як той казаў, дзякуем за хлеб і кашу і за гасціннасць вашу. На здароўечка! Thank you.